Традыцыйная беларуская кашуля – гэта аснова нашага нацыянальнага строю. Што ж трэба ведаць і мець, каб зрабіць яе сваімі ўласнымі ручкамі? Я пастараюся расказаць вам пра гэта ў цэлай серыі відэа. Сёння першы такі ролік пра традыцыйную беларускую кашулю. Пакажу, што трэба мець, каб брацца за гэтую працу. Ну, найперш нам патрэбен лён. У мяне, конечно, лён крамны, пакупны, ён вялікай шырыні, і гэта аблегчыць мне працу над кашуляю. Нітачкі патрэбныя для вышыўкі, для ўпрыгожвання. Вось у мяне мулінэ традыцыйных колераў, которые выкарыстоўвалі нашы продкі. А таксама трэба шмат ведаў пра традыцыйнае адзенне, таму у мяне тут ляжыць цэлы стос кніжак. Беларускі народны касцюм, вельмі карысная кніжачка, у ёй расказана, як правільна сабраць, пашыць адзенне. Традыцыйны беларускі касцюм, тут шмат прыкладаў, узораў, як можна сабе кастамізаваць кашулю пад той рэгіён, з якога вы паходзіце. Таксама шмат кніжак па вышыўцы, і крыжык тут у мяне, і насціл ёсць, і процяг. То бок ужо можна зрабіць усё на свеце, і лікавая гладзь нават. То цікаўцеся, шукайце кніжкі, альбо глядзіце наступныя відэа, раскажу, што рабіць, каб атрымаць у выніку традыцыйную кашулю. Апроч вышыўкі трэба ведаць і пра тое, якія аздабляльныя швы выкарыстоўвалі беларускі, калі шылі касцюмы свае. Вось я тут ужо пачала патрошкі спрабаваць рабіць гэтыя швы і навучуся і падумаю, які лепш выкарыстоўваць на кашульцы, которую буду збіраць і афармляць. Вельмі хачу вас заахвоціць далучыцца да майго кашульнага марафону, каб кашуля новая была не толькі ў мяне, але і ў тых, хто глядзіць мае відэа. Таму я пастараюся выкарыстоўваць аўтэнтычныя, але даволі простыя прыёмы аздабляльных швоў ці вышывак. Далучайцеся да мяне, будзем адзявацца ў традыцыйныя беларускія строі.